сестра справедливости, молися за нас. Станица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа нестычная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый домик, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Полегка мигрантов, молися за нас. Утешальница засмученных, молися за нас. Успомога христиана, молися за нас. Королева анgelов, молися за нас. Королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева панов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева свету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий.
Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей, заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашага. Аминь. Памятай, о Найсвятейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі, і маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амин. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин.
Няхай будзе благословлены Бог Отец и одинародный Сын Божий, а таксама Дух Святы, бо одарыў нас сваёю милосердностью. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Усіх шчыра ад усяго сэрца вітаю у святым Божым доме, у святым храме, у вігілію урачыстасці Найсвяцейшай Троіцы. Пасля урачыстасці з паслання Святога Духа таксама разважаем над асноўнаю таким пастулатам, дагматам нашай хрысціянскай веры, як Святая Троіца, Бог, адзіны Бог у Троіцы. Дарагі, падчас гэтай святой імшы буду молиться у інтэнцыі Богу вядомай, а мы, грэшныя і слабыя, перапросім Бога за свае слабасці, грахі, за ўсе недасканаласці, за свае заганы, за ўсё тое, што аддзяляе нас ад Бога. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусюды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
Помолимся. Боже, ласкавый Ойча, Ты спаслал на свет Своего Сына слово правды и духа освячения, каб одарить людей Твою дивосную таямницею, учини, каб мы, вызнаючи сапраўдную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пашану одиному всемогутному Богу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Другозаконня. Моїсей сказав народу: «Спитайся у давніх часов, які були перед тобою, от того дня, коли Бог створив чоловіка на землі, от одного краю небесов аж до другого, ці було некалі штосьці такое великое, як гэта, і ці було відомо штосьці подобное. Ці чув народ голос Божий, який говорив з огня, як ти чув і застався живий. Або ці спробував некалі Бог прийти і вибрати собі народ, поміж іншого народу праз випробування, знаки і цуди, і війну, моцною рукою, узнятим плячом, і праз чини страшні, праз усе тое, що зробив для вас Пан, Бог ваш, перед вашими очима в Єгипті. Тому ведай тепер і заховай у серці своїм, що Пан є Богом на небі, у вишині і на землі внизе, і нема іншого. Заховай Його постанови і Його заповіді, що я наказую тобі сьогодні, каб добре було тобі і твоїм синам після тебе, каб довгий був твій вік на землі, якою на всі дні дає тобі Пан, твій Бог». Це Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан вибрав собі у спадщину. Правдивое слово Пана, і усі вчинки Його, я верные, и Он
Читання послання святого апостола Павла до римлянов. Браты, усе, кого веде Дух Божий, гэта сыны Божие. Бо вы не прыняли духа няволі, каб знов бояться, але прыняли духа усыновлення, у якім мы клічам: Абба, Ойче. Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы. Спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Христом, калі толькі мы терпім разам з ім, каб разам з ім і уславіцца. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, Богу, який єсть, який був і який приходить. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан за вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Хвала Тобі, Пані. У той час 11 вучняў пашлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго убачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумневаліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, чаму я загадаў вам, і вось я з вамі ва ўсе дні, ажно да сканчэння веку». Гэта словы Пана. Хвала Тобі, Христе. Нехай словы Святого Евангелия змыюць правины нашыя. Амінь. Присядьте, дорогие, на хвилиночку. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Святога Духа. Дорогие браты и сестры, сёння святкуем урачыстасць на Святейшай Троицы, такой галоўнай таямніцы нашай хрысціянскай веры. Дагмат, які навучае нас верыць у адзінага Бога, у Троицы адзіным. У Троицы адзіным. Адзіны Бог, але тры асобы: Айцец, Сын і Дух Святы. Тры асобы, одна натура. Цяжка зразумець для нас, для людзей. Сапраўды, для чалавечага розуму гэтая таямніца недасягальная для зразумення. Шмат святых айцоў касцёла разважала над гэтай таямніцай, і наўрад ці хтосьці з іх так сфармуляваў гэтую дэфініцыю дасканала, гэтую таямніцу о Святой Троицы. Першы раз тэрмін Святая Троица у сваім багаслоўскім творы ужыў святы Тэафіль з Антыохіі, і здарылася гэта ажно ў другім стагоддзі. Ён пісаў, што да стварэння свету існаваў толькі Бог, яго слова і ягоная прамудрасць. Так ён пісаў у сваіх творах. Пад натхненнем Святога Духа таксама святыя айцы касцёла сфармулявалі гэты дагмат пра Святую Троицу, які быў пацверджаны на самых першых усяленскіх саборах паўсюднага Христовага касцёла.
Самыя вядомыя айцы гэта святы Базыль Вялікі, святой Васілій Велікі, напэўна, чыталі, чулі аб такім, святы Григорый з Наз'янзу, святы Григорый Багаслоў і святы Ян Дамаскін. Ну і, канешне, іншыя айцы багасловы тых першых стагоддзяў хрысціянства. Разважалі над гэтай таямніцай, стараліся патлумачыць, як хто мог, пісалі на гэтую тэму. Ну і пэўна таксама некаторыя чулі, ці можа чыталі аб аб'яўленні таксама аднаму з вялікіх айцоў касцёла святому Аўгустыну, які пісаў шмат працаў багаслоўскіх і таксама яго вельмі натхнялі на гэтыя розныя думкі, мыслі, калі ён меў шпацыр, шпацыраваў, прагульваўся каля мора, па беразе мора. І вось аднойчы ён меў такое аб'яўленне, гуляючы каля берага і разважаючы якраз аб таямніцы Святой Троіцы, ён убачыў хлопчыка, які гуляўся на пяску, выраў ямку і з мора ваду пераліваў у гэтую ямку. Ну і святы Аўгустын, пераходзячы міма, пажартаваў, сказаў, што ну хіба ты хочаш усё мора пераліць у гэтую ямку. На што дзіцятка, гледзячы на святога Аўгустына, сказаў, што прасцей мора пераліць у гэтую ямку, ніж чалавечаму розуму, чалавеку зразумець таямніцу аб Святой Троіцы. Сказаў гэта хлопчык, дзіцятка, і знік. Ну, было такое аб'яўленне святому Аўгустыну. Дарагія, калі чытаем стары запавет, у старым запавеце мы бачым толькі такія алюзіі, намёкі на існаванне Бога у непадзельнай Троіцы. Бог гэтую таямніцу ад габрэяў схаваў. Была гэтая таямніца утоена ад выбранага народу Божага, ад габрэяў. Але калі чытаем у Бібліі, то неаднаразова бачым, дзе Бог сам пра сабе кажа у множным ліку, у такім местаіменні «мы», «нас» і гэтак далей. То есть уже такая алюзія, што Бог советуецца где-то внутри себя, сярод гэтых трох асобаў, Айца і Сына і Духа Святога. Ну і сцэна з кнігі «Быцця», калі у якой пан прыйшоў да Абрагама, да патрыярха Абрагама у выглядзе трох вандроўнікаў. Гэтая сцэна натхніла такога вядомага іканапісца і манаха, як Андрэй Рублёў, напісаць усім вядомую ва ўсім свеце ікону Святая Троіца. Ну і у новым запавеце ўжо Святая Троіца была яўлена яўна. То есть мы бачым сцэну, калі Ян Хрысціцель хрысціў Езуса Хрыста ў Ярдане, і святы Ян Хрысціцель бачыў, каго хрысціў Сына Божага, бачыў галубку, Духа Святого у выглядзе галубкі, і чуў голас Айца Нябеснага, і казаў, што гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Ну, для нас, мы, канешне, дарагія, ні багасловы, ні тэолагі, усё, што вучыць касцёл, усе гэтыя дагматы павінны браць на веру. Для нас больш важнае, канешне, жыць паводле запаведзяў. А Святая Троіца якраз яўляе нам гэтую дасканалую любоў паміж Айцом і Сынам і Духам Святым. І мы павінны таксама наследаваць, старацца ў гэтым жыцці, у штодзённым жыцці, праяўляць любоў, старацца жыць у згодзе паміж сабою, ну і ўсё слухацца і жыць так, як нас навучае наш Збаўца, Езус Хрыстус. Вось. А Ён нас навучае якраз чаму? Толькі добраму, толькі любові, быць міласэрнымі, быць чулымі
да кожнага чалавека, з якімі мы сустракаемся і ў сям'і, і на працы. Аб гэтым трэба, канешне, дарагія, часта паўтараць, бо гэта жыццё штодзённае. Мы бачым столькі праблемаў, столькі у свеце цяпер ненавісці, непаразуменняў паміж людзьмі. І аб гэтым касцёл павінен штодня людзей заклікаць да любові, да паразумення і апрабачэння. Усе мы розныя, кожны мае нейкія свае перакананні. Павінны мы з павагай адносіцца да кожнага чалавека, выслухаць ягоную думку, выказаць сваю. А калі нейкія здараюцца паміж намі нейкія канфлікты, нейкія сваркі, то Христос вучыць нас прабачаць. Памятаем, як Пётр пытаўся у Езуса Христа: «Колькі я маю прабачаць свайму брату? Ці аж 7 разоў?» А Христос кажа: не кажу тебе аж 7 разоў, я кажу табе, што ажно 77 разоў. Таму любоў Божая, канешне, няхай нас перамяняе, каб мы сапраўды былі сапраўднымі вучнямі Езуса Христа і жылі гэтай любоўю, як я кажу, штодня з кожным чалавекам, з кожнай асобай, з усімі, з кім сустракаемся у гэтым зямным жыцці. Амен. Дарагія, давайте нашу веру у Святую Троицу, гэты дагмат, вызнаем словамі Никея Константинопольскага сімвала веры. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, і у адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога от Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага і створанага, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавлення зійшов з неба и втеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и ставши человеком, укрижованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв про пророків. Веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго ўмілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб з Эўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, з рук якіх мы атрымалі святую камунію, каб Христос няспынна умацоўваў іх сваёю ласкаю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі альбо прымуць першую святую камунію, асабліва з вашай парафіі. Заўтра вялікая ўрачыстасць у вас. Першы раз дзеці прымуць першую камунію. Каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкаю паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеі на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві Твайго адзінароднага Сына. Учыні просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця у нябесным валадарстве праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, мы звяртаемся до Тебе и покорно просим, освяти наши дары, и праз гэтую ахвяру учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серці. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Вот благо и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче усемагутны вечны Божа, Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым адзіны Бог, адзіны Пан, не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Троіцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваім стане, бо адрознення вызнаем таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым.
Таким чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ушановуем тры Божыя асобы адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херувімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы: Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершине. Сапраўды Божа, ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама яго цудоўнае ў васкрасенні ў небаўшэсці, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якую Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі,
со слугою Твоим папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзафом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по воле Твоей стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласцы Твоей одышаў з гэтага свету, милостиво прими у владарства Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом с ими заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усі веки і вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, передайте один одному знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, яки береш на себе раки свету, смилуйся над нами. Баранку
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
его настало, радуются люди, заспела нива, пахнет свежим хлебом, гаял дорог, земля вся наша пути, а хлеб коммуней, им, кто прагне неба. Езу добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмерно ты полюбил нас, безмерно ты полюбил нас. Покольки вы сыны, послал Бог у ваше сердце Духа Своего, Духа Сына Своего, який ускликає Абба Ойча. Молимся. Пане наш Боже, сакрамент, який мы приняли, и вера у одиного Бога, у святой неподдельной Троицы, нехай принесуть нам збавление души и тела, раз Христа Пана нашего. Присядьте, послухаем объявы. Розпочинаємо 8-й звичайний тиждень, і на наступному тижні маємо урочистості і так само святи. 30 мая у чацвер урочистость найсвятейшего тела и крови Иисуса Христа. 31 мая у пятницу свято адведзінаў на святейшей Панны Марии. 1 червня у суботу успамін святого Юстына мученика. 2 червня у нядзелю у 10 гадзін святой імшой у Новым Свержні распачынаецца штогадовае набажэнства Божага цела. По заканчэнні імшы пачнецца працэсія з 4 стацыямі да стаўпецкага касцёла. Першая стацыя у Новым Свержні, другая каля крыжа перад ракой Нёман, третья на месцы старога касцёла, чацвёртая перад касцёлам пад банерам. За стацыю каля крыжа адказваюць ружы Маці Божай суцяшэння Маці Божай шкаплернай і 7 мужчын з ружы слугі Божага айца Фабіяна. За стацыю на месцы старога касцёла адказваюць ружы Маці Божай Астрабранскай, Маці Божай з Люрд і 6 мужчын з ружы слугі Божага айца Фабіяна. За третью стацыю адказваюць ружы беззаганнага зачацця на святейшай Панны Марыі і святой Тэрэзы, а дзіцятка Езус і 7 мужчын з ружы слугі Божага айца Фабіяна. Мужчыны, прашу аднесціся сур'ёзна да такой просьбы жанчын і дапамагчы ім. У нашым касцёле белы тыдзень, святая імша у панядзелак, чацвер і пятніцу у 9 і 19. У аўторак, сераду і суботу о 19 гадзіне, у нядзелю у 10 у Новым Свержні, пасля працэсіі у 13 і у 18 у Стопцах, у Адцэдзе 9 раніцы, у Жацерава 16 гадзіна. Маёвыя набажэнствы ў касцёле перад святой імшы, каля фігуркі Маці Божай за возерам, каля абраза Маці Божай на браме званіцы, каля крыжа ў Акінчыцах, штодзённа о 20 гадзіне. До 1 чэрвеня працягваецца запіс на канікулы з Богом 2024. Сёлета летнік адбудзецца ў Стопцах з 16 до 21 чэрвеня. Узрост удзельнікаў з 1 па 7 клас. Старэйшых запрашаем у якасці аніматараў. Інфармацыя для аніматараў у сястры Наталлі. Ахвяраванне ад бацькоў 25 рублёў. Анкету можна ўзяць у ларку.
Удзельнік адпачынку будзе залічаны пасля запаўнення анкеты і ўнясення ахвяравання. Запіс да 1 чэрвеня гэтага года. План сустрэчы будзе пададзены пазней. Выказваю, это ксёндз Ігар кажа, выказваю шчырую удзячнасць за ахвяраванні на працы по добраўпарадкаванню касцёла. Звяртаю вашу увагу, што ёсць 5-й нумар часопіса «Аве Марыя». Купляйце, калі ласка, асабліва члены ружаў. Часопісы выдаюцца для католікаў, каб маглі паглыбляць сваю веру, ведалі навіны касцёла, і ў ларку таксама можна быць малітоўнік «Ойче наш», іншую каталіцкую літаратуру і таксама рэчы для малітвы ружанец, абразкі, калі ласка, карыстайцеся. Ну, з тых аб'яваў, што я прачытаў, бачу, што сапраўды стаўпецкая парафія вельмі актыўная, што у вас тут аж у 4 месцах адбываюцца маёвыя набажэнствы. Я у вашым чаце, у вайберы таксама трошачку сачу за жыццём парафіі, гляжу, што не забываеце людзей таксама убогіх, хворых, ездзілі на Мікалаеўшчыну, там у інтэрнат, таксама памятаю, недзе калі быў святкавалі Вялікдзень, да дзяцей з хворых, таксама тут у прытулку. Вельмі добрая справа. Ну, толькі дзякаваць і праслаўляць Бога, што тут у Столбцах такое актыўнае хрысціянскае жыццё. Хай Боженька і надалей падтрымлівае вас ва ўсім добрым, ва ўсіх гэтых добрых справах, якія на хвалу Божую і на дапамогу людзям, якія гэтай дапамогу патрабуюць. Дарагія, прыміце, калі ласка, на ўвесь тыдзень Божае благаслаўленне. Пан за вами И с духом твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, Дражи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душов снують по світі. Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным, евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакрамэнты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі
і обороняє нас і нашу айчину ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Троицы спрадвечной будь хвала, сердцем усім спяваем, сердца князем любові дар, і Тройцу прославляем, сердца князем любові дар, і Тройцу прославляем. Сам Бог Отец нас сотворил, Сына откупил кров'ю, лаской Святый Дух освятил, как жить могли любов'ю. Лаской Святый Дух освятил, как жить могли любов'ю. Прославленный Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, И навеки вечные. Аминь. нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и навеки вечные.